забыўшыся рука заміж персідскага ўзора цвяток радзімы Васілька. Прарад ткацтва кажуць, што калі не пабачыш, як гэта робіцца, той не зразумееш. Што ж, сёння ў нас ёсць шанец убачыць гэты працэс на свае вочы і зазірнуць глыбей у чароўны свет тканых вырабаў. А дапаможа нам Ірына Еўгініцы. Палову свайго жыцця яна прасвяціла вывучэнню і засваню розных тэхнікаў ткацтва. Любода рукадзеля перадалася дзяўчыне ад маулі і бабулі. Ірыны перакананыя, што ўсё ідзе сям'і. маці бабуля вельмі працавітыя заўсёды калі ў іх была вольная хліка яны сядалі за вышыванне або вязання і мне канечшне як дзяўчынцы было вельмі цікава спачатку назіраецца за імі пасля захацелася самой навучыцца маці абвяла мяне ў грозынкі абласны палац творчасці дзяцей моладзі дзе я запісалася ў гурток вязання адным занятках занятку мы не э, Прыйш на знамянную экскурсію у кабінету ткацтва. Так у гэтым гуртку ткацтва Ірынай засталася на доўгія гады. Кожную вольную гадзіну дзяўчына імкнулася правесці там. Сам жа гурток, які дапамог раскрыць і развідзе здольнасці рыны, дзейнічае ў абласным палацы творчасці дзяцей і моладзі з 1988 года. Кросна сюды падарыў гудзевецкі музей. Зараз у студай займаецца каля 20 чалавек. Гэта пераважна дзеці школьнага ўзросту, а самому юнаму вучню 7 гадоў. У 2005 годзе гурток атрымаў ванне студыі пад назвай суквецці талентаў. Навучанне тут праводзіцца індывідуальна. Апроч таго, удзельнікі студыі праводзяць майстар-класы для школьнікаў і студэнтаў, экскурсіі і этнаграфічныя гасцённі. ці таленту вядомыя ў горадзе і краіне як пераможца шэрагу творчых конкурсаў. Майстэрня мае 5 ккроаў, чацвёр антраўляных, якія налічваюць больш за 70 год і адны больш сучасныя металічныя. У пачатку 90-х гадоў на базе вучэбнага класа быў створаны этнаграфічны куток ткацтва. Тут дэманструецца прылады для апрацоўкі лёну, абрусы, дываны, зробленыя ў розных тэхніках. Кручнікі, некаторыя з якіх аздоблены вышукай. У 2007 годзе дадаткова быў створаны куток сялянскага побуду першай паловы два -го стагоддзя. Так паступова ён ператварыўся ў музей, які сёння налічвае больш за 200 экспанатаў, самому старажытнаму якіх каля ста гадоў. Першы год э, майго навучання мы вырашылі ствараць музей. І атрымалася так, што музей мы стваралі пры дапамозе і выкладчыкаў і пры дапамозе супрацоўнікаў, палаца, пры дапамозе знаёмых бацькоў, тотцаў нашых. І, і канечне, я таксама пачала пытаць у бабулі, так, ці ёсць у нас якія вырабы,, Яна мне паказала вельмі цікавыя, прыгожыя дываны, вялікія абрусы. і мы ахвяравалі нават адзін дыван і адзін аббросды сваёюй настаўніцай падкаццтва Марынайандрунай каміінскай дзяўчына пасябравала з першых заняткаў. Цяпер жа Ірына ператварылася з вучаніцу ў памощніцу. І ў студы, кажамалдая ткачыха, яна адпачувае душой. Ірына працягвае сямейную традыцыю нават пасля школы, калі здаецца, усе тэхнікі засвоены і вырабу шмат выткана. Дзяўчына не спынілася, справу не кінула, і хаця пасах Ірына сабе не збірае тканыя вырабы ў яе сям'і вельмі цэняцца. У нас ёсць хуфр вялікі, там дзе захооўвацца летыя рэчы. Ённю ў хаце ў нас, асобна стаіць. Э, і э, цікавыя ручнікі ёсць таксама ў нас. Старажжы такі ручнік он у нас аразуе на, асіць у э, пакоі таксама і захоўва яго ну, з такую рэлікію і ён канешне у ну, можа не надта модна так, але ён дарагі для нас і мы ніколі його не зніем. Свае вырабы Ірына не прадае, усё робіцца для сям'і, сяброў на выставы ды конкурсы. Да ўзору, якія даводзіцца ткаць, дзяўчына ставіцца вельмі акуратна, бо кожны мае сваё значэнне сэнс і глыбіню. Напрыклад, ёсць сімвалы, якія можна ткаць толькі на вырабах прызначаных менавіта для пахавання. Менавіта таму так важна ведаць мову арнаменту, лічаць Ірына йчасцей жа дае звяртаюцца маладыя дзяўчаты з просьбой выткаць ручнік адмыслова для вяселля. І калі дзяўчына чэй іх, то верыць, што ўсе яе добрыя думкі, спадзяванні і пажаданні абавязкова спраўдзяцца. Тут у нас багач раней багач лічыўся сімвал ўураджаю зараз мы яго трактуем як сімвал добрабыту так матральнага дастатку сям'і гэта абярых абяг ад хваробнічатай сілы канечне абавязковы каб усе былі здаровай ў сям'і і сімла дзяцей неднемны трыбут сям'і зверху звычайна чыцца на малюнак гал голубоў і э, па цэнтру, каб абавязкова трэба было э, дрэважыцця. Галлубы гэта сем алкаганя, дрэважыцця гэта э, сема прытпнажэння роду. І э, пажадана, каб верх такі быў адкрыты, як бы такой дрэачччка верх ідзе, бы ну, будучні. Яшчэ адзін ручнік. Так таксамама захоўіцца ў мяне ў хаце. Э, тут у нас абяэх і э, дрэважыцця ўжо больш такое шырокае ткала яго ну, не з такой нагоды, як мы сям'яй,цю была добрака працягу сярод наш. Сёння займацца ткацтвам хоць і не так лёгка, але ўсё ж прасцей, чым было калісьці. Таму што раней перад тым, як ткаць неабходна было зрабіць ніткі. Рабіліся яны, вядома, зільну. Спачатку і рвалі, потым абтрасалі насенне. Для таго як было выбіта насенне. Лём пасульналі церці. На дапамозе серніцы. Яго закладывалі батарог, так і проста моцна праціскалі процесс вельмі э, лёгкі івасім вельмі ну, прыклад можна паказаць, что э, мы деманструем як катаробца і вось у нас уже атрымалась Пасля гэтага э, трэба было лён абаіцьрабілі гэта тропакамі э, вбівались з яго э, непатрэбное смецце э, пасля будучую худзелю, пачалі шасаць, пачыналі шасаць при дапамозе такіх шток. Яны былі розныя, гусцейшыя і радейшыя. Пасля таго, як валакно лёну было працавана для прыгатавання пражы, яго адпраўлялі на калаўрод. Гэта адмысловае прыстасаванне для ручнага прадзення.лародак стаяк. Ёс яшчэ калародак ляжарстравана. Пасля ўсяго гэтаганіткі трэба было са шпулі пераматаць у пасмы гэтак выкарыстоўвалася маталка. Пасля ўжо пачыналі снаваць аснову. Аснова ў нас сааснойніцы э, на кросны пераносіцца ў такім выглядзе выглядзе асы. І толькі пасля гэтага можна было запраўляць кросны і ткаць, Але ткачыхі ведаюць, заправіць кросны гэта і ёсць саме складаныя. Аднакк жа даткацтва майстры імелі маюць свае падыходы, не з дармады да нашага часу дайшло столькі прыкметаў. Хтосьці назаве гэта з вабонамі, а для кагосьці гэта абсалютна сур'ёзныя рэчы правераныя часам. Напрыклад, верацяну прылада для ручнага прадзення і ткацтва выступала бярэам ад нячыстай сілы і уклаліў калыску дзіцяці ці вешалі пры галаве. А каб перадаць толькі штона народжаныя дзяўчынцы навыкі прадзення і ткацтва, каб яна была працавіта і пупавіну ёй пераразалі на верацяне. Аднойчас для нас э, прыходзіла качыха і мы э, таксама здавалвалі нейкі рэпартаж, мы попрасілі яе э, сесці за ккросна, каб яна падкала. А, на кроснах дзяўчына э, пачала рабіць вясейны ручнік. Калі качха убачыла, тым больш што вясейныруччнік там быў уже пачаты. Я сказала, што не, я не буду сяцьмі з'явілася, пасля яна патлумачыла, што э, нельга сяда за незакончаную работу на так кросных, потому что у кожнага чалавека своя энергетыка,тым больш гэта весельы ручнік. А Яч існавала такая э, такі брат, калі можна так называ. Качха засёды,ка ствавала заросну яна знімала сябі нешта лёгка, ці хутка, ці можа фартух, які быў і пакрывала э, свою работу того, каб ніхто не сродчыў, Нхто не бачы пакуль што работа, якая не закончана. Прафесор мастацтвазнаўства Міхал Кацар пісаў, што посілкі, ручнікі, а бруссы і іншыя тканы і вышываныя рэчы гэта своеасаблівая аповесць пра жыццё народа і яго праца ў шчасце і нястачы, мары і спадзяванні. Таму што раней усё тое, што адбывалася ў жыцці народа, адлюстроўвалася і на вырабах ткачых. Таму такімі і значнымі яны былі, ное майстрыгі нават верылі, што тканыя вырабы могуць лячыць. таксама гатыверру і э, май сям'і гэта практыкуецца, калі робяць пэўныя кампрэсы, то э, пажаданы прыкладваць э, не проста звычайную анучку нейку, а інвітавыраб, э, тканіну, якая была зроблена сваімі рукамі і пажадана мінну. Раунку ірыны зараз некалькі дзясяткаў вялікіх тканых вырабаў. Рнікі, абрусы, дываны, ходнікі. Апроч таго, шмат невялікіх закладак, сурбетак, паясоў і іншых прыгожа вытканых дробязяў. Залежы ўсё ад складанасці вырабу. Ка шмат эрнамі, там, канене, мы павінны больш часу патраціць, калі не, то не. Напрыклад, на э, вырабна ручніка э, прыкладна пойдзе 16-20 гадзін. А напрыклад, э, гаварыць пра закладкі, то э, на ад одну основу основ складаецца з ш трох закладак. Э, мы э, патрацім прыкладна 81 81 Паясок можа, э, можа складаней, бо там э, та самая основ, але ён цалкамткаецца можа одну 10, якіх таксама залежыць ад складанасці узору. Калі жэйшаяя трошки закладка прыгажш узор, канешне больш часу. Калі такая муззейшая, то менш. Пра паведна ад майстэрства вучня залежыць колькасць час. Сёння ткацтва ў многіх асацыюецца з вобразам жанчыны. Магчыма, на гэта паўплываў верш Масіма Бадановвіча слуцкія ад ткачыі. Бадай, адзін з самых вядомых вярчаваных твораў пра ткацтва ён увайшоў у адзіны прыжыццёвы зборнік паэта вянок буты верш расказвае пра прыгонных дзяўчын якія замест персідскага ўзору ткалі цвяток радзімы васілька Аднак зараз гэтую гісторыю лічаць мастацкай выдумкай таму что ткаць паясы маглі толькі мужчыны умелыя майстры працы якіх добра аплачвалася там меркаванне что ткацтва справа выключна жаночая памылковая дарэчы студы суквецці талентал разам з дзяўчатамі займаюцца і хлопцы і я лічу что занятак ткацтва гэта так э... Не толькі жаношы занятак, бо першапачаткова э, лепшымі ткачамі былі мужчыны. Нават калі ўзгадаць слуцкаму інфактуру, э, калі яна толькі адчынілася, то выбіралі э, туды майстроў мужчын пераважна і лічылася, што мы сам адной свайны буду ткаць лепш чым жанчыны. Адзінае, пра што Ірына шкадуе, гэта тое, што ў студыі няма магчымасці ткаць сапраўдныя дываны. Бо для іх вырабу патрэбны шырокія крос на, якіх не мае майстэрня. А таксама шмат вваўненных нідзей добрага кручэння, якія цяжка набыць. Акрамя таго, такая работа патрабуе шмат часу, а на доўгі тэрмін заняць кросны нельга, там што кожнаму гурткоўцу хочацца выткаць якую-небудзь рэч. Таму збольшчага маладыя ткачы і ткачыхі займаюцца вырабам невялікіх пано. Але гонарам і рыны і іншых удзельнікаў студыі ёсць тое, што яны перанялі адзвеы ігнатаўны белакос, тэхніку падвоенага ткацтва. Яна занесена ў спісні матэрыяльных каштоўнасцей беларусі. Тэхнікай падвоееннага адткацтва ў Барусі валодаюць усяго некалькі чалавек. У ірыныш ёсць таксама адзін выраб выкананы ў такой тэхніцы. Падвоена адкацтва цікава тым, што адначасова мы чым два паводтнішчы, якія ідуць асобна адзін аднаго, перемежоўваюцца толькі ў месцы узора. Часам у тэхніку падвоенага адкацтва бутаюць з тэхнікай ткання, нешывальных дяно пласякоўось там ёсць у нас можу, вы пасля можа вынімеце. Але іх не дзяблецца, потому што гэта вельмі розныя тэхнікі падводны адкаствва нашмат складаны.дин узор, один радок узору мы павінны набраць два разы і два раза заткаць. І трэба сачыць, каб пра рухаліся памежжыка правильно заківалася нітка, бо ў іншым выпадку у нас будзе непрыгожы край ці будуць нейкія бдыркі па бака у сённяшні час увагі ткацтва надаецца няшмат, яно не так запатрабанае, як было раней. Доктар мастацтвазнаўства Міхал Кацар сцвярджае, што мы звыкл ацэньваем тканы рэшай з пазіцыі прыгажосці, адмысловасці арнамент і гармоійі каларыту, Але народнае ткацтва яшчэ і бяздонная крыніца культурна-гістарычных звестак. Цеацьць, што гэтая крыніца па-ранейшаму для кагосьці актуальная. І застаецца толькі спадзявацца, што яна не згубіць гэтай актуальнасцію будучым ледзячына ірыну верыцца, што так і будзе, бо яна носьбіць сямейных ткацкіх традыцый. Дзяўўчына перакананая, што і сваім дзецям ткацкія ўмені абавязкова перадасць, а займацца гэтым ціне ўжо кожны з іх выраша для сябе сам.